Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна ў нядзелю ўвечары мы размаўляем з вами на розныя тэмы. І сёння не выключэнне. Размова будзе шчырая, прыгожая і нават часам у рыфму. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Наста. Вітаю вас. Яшчэ адна Наста. Прывітанне, сябры. І Вікторыя. Добрый вечар. Вельмі рада вас вітаць, дарагія сябры ў Міністэрстве дзяцінства, і традыцыйна давайте прадставімся, хто за што адказны сёння, калі ласка. Я міністр беларускай паэзіі. Я міністр літаратурнага таленту. Я міністр прыгожай рыфмы. Тэма пасяджэння вельмі лёгкая, сонечная, прыемная. Гэта паэзія. Паэзія – гэта старажытнае мастацтва. Калі дакладна быў створаны першы верш або рыфма, невядома. Але першы вядомы вучоны верш датуецца 23 стагоддзям да нашай эры. Беларуская паэзія таксама вельмі багата сваімі творамі. І яна пакінула вельмі шмат цудоўных шэдэўраў. Напрыклад, песнь пра зубра ці сатырычная паэма «Тарас на Парнасе». Новае жыццё беларуская паэзія атрымала ў мінулым стагоддзі, калі ў нашай краіне з'явіліся імёны, назаўсёды замацаваўшыя беларускае вершаванае слова ў нацыянальнай і міжнароднай літаратуры. Вельмі добра, паважаныя міністры, скажыце, а ці ёсць у вас свае любімыя беларускія паэты? Канешне, мой любімы паэт – гэта Яўгенія Янішчыц. Я лічу яе лірыку вельмі цудоўнай, таму што яна закранае такія тэмы, як каханне або час. Я памятаю яе верш «Пакліч мяне», апошні слупок. Ты пакліч мяне, пазаві, 100 дарог за маімі плячыма. Пачынаецца ўсё з любві, а інакш і жыць немагчыма. Якія цудоўныя слова. Мне вельмі падабаецца Максім Танк. Мне здаецца, яго творчасць, вершы і апавяданне вельмі цудоўнымі і незвычайнымі. Мой любімы паэт Максім Богданович. Мне спадабаюцца яго вершы пра каханне, іх мілагучнасць. І здзіўляе тое, што, находзячыся за межамі Беларусі, ён прысвяціў ёй шмат вершаў. Адзін з такіх вершаў – «Слуцкія ткачыхі». Ён спадабаўся мне яшчэ з першых радкоў. Ад родных ніў, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы, яны бяздольна ўзяты ткаць залатыя паясы. Вельмі добрыя словы. А зараз, міністры і дарагія тэлегледачы, я прапаную вам узяць удзел у вершаванай майстэрні. Што будзем рабіць? Кожная з вас дастаецца па слову, трэба падабраць да гэтага слова рыфму. Калі ласка, Наста, вам дастаецца слова верш ці вершы. Вам, Вікторыя, дастаецца слова вельмі добрае, падабаецца яно мне дзяцінства, а вам дастаецца слова паэт. Ну, напрыклад, верш лепш? Добра. Паэт свет. Дзяцінства, адзінства. Ну, а зараз я прапаную вам прыдумаць з гэтымі словамі двухрадкоўе. А пакуль нашыя міністры думаюць, я запрашаю нашых тэлегледачоў таксама ўзяць удзел у вершаванай майстэрні і на наш тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства даслаць свае варыянты. Міністр Наста, ці атрымалася ў вас двухрадкоўе? Першы раз складаю верш. Як прыдумаць рыфму лепш? Вельмі добра. Добро, святло і цэлы свет нясе ў сябе заўжды паэт. Цудоўна. Надзеі, радасці і адзінства нясе цудоўнае дзяцінства. Дзяўчата, як так сталася, што вы так добра справіліся з такім, як мне здаецца, няпростым заданнем? Таму што мы ўжо маем цудоўны досвед. Мы ўдзельнікі літаратурнага гуртка «Жарынка». Пад кіраўніцтвам таленавітага педагога, паэта і журналіста Настасі Нарэйкі. А я з вялікім задавальненнем хачу прадставіць ганаровага госця нашай сённяшняй праграмы. Гэта, напэўна, вы ўжо здагадаліся, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, адказны сакратар газеты «Навіны Камянеччыны» і кіраўнік літаратурнага гуртка «Жарынка» Нарэйка Настасія Мікалаевна. Сустракайце. Вітаю вас, паважаныя міністры, гледачы, Вераніка. Мы таксама рады вас вітаць у нашым Міністэрстве дзяцінства, Настасія Мікалаевна. Адкажыце, калі ласка, а што такое паэзія? Паэзія – гэта мова душы. Душа кожнага чалавека імкнецца выразіць сябе і зрабіць гэта лепш за ўсё з дапамогай верша. Я хачу яшчэ раз нагадаць нашым тэлегледачам, што ганаровы госць сённяшняй праграмы паэт, але таксама яшчэ вы і журналіст, супрацоўнік газеты, так? Так.
І сёння я хачу прапанаваць сумясціць дзве мае улюбёныя справы. Разам з дзяўчынкамі мы зробім насценную газету, а нашы гледачы змогуць паназіраць за гэтым цікавым працэсам і, магчыма, паўтарыць яго дома ці ў школе. Мы запішам ад рукі, гэта вельмі важна, што ад рукі, свае творы, невялікія кавалачкі, урывачкі, і таксама змесцім вершы дзяўчынак і вершы нашых класікаў Максіма Танка і Максіма Богдановича. Такія газеты рабілі некалі даўно ў школах, і ў іх асаблівая цеплыня, дзякуючы таму, што яны напішуцца ад рукі. Малюнкі малююцца таксама ад рукі. У гэтым ёсць нешта цёплае, нешта асаблівае. У нас ёсць свая газета у нашага гуртка, і выйшла ўжо каля 8 нумароў. Іх вельмі шмат, мы іх захоўваем, і, магчыма, у будучыні мы зробім выставу. І падчас заняткаў нашага гуртка, ён называецца «Жарынка», вельмі прыгожае беларускае слова, мы таксама робім практыкаванні для развіцця творчай фантазіі, а таксама, гэта, напэўна, самае галоўнае, дзяўчынкі чытаюць свае творы ўслых. А што вы лічыце самым цікавым у вашай работе? Калі гаварыць пра работу ў газеце, то самае цікавае ў ёй тое, што яна дае мне магчымасць сустракацца з новымі цікавымі людзьмі. І яны расказваюць свае жыццёвыя гісторыі, і гэтыя гісторыі вартыя часам цэлага рамана. А калі гаварыць пра работу маю ў Саюзе пісьменнікаў Беларусі, дзе я з'яўляюся інструктарам па прапагандзе беларускай мовы і літаратуры, то самая моя любімая частка гэтай работы – гэта мой гурток. Жарынка – гэта слова азначае гарачы вугалёк з вогнішча. І я лічу, што ў кожным чалавеку ёсць вось такі маленькі вугалёк, і з яго можна разнюць цэлае полымя, і гэта полымя таленту. А які быў ваш першы верш? Я напісала яго ў 10гадовым узросце, ён складаўся з 3 слупкоў на беларускай мове і назваўся «Мая Беларусь». І цяпер я разумею, што ён не вельмі добрай якасці, гэта зразумела. Я тады была маленькай дзяўчынкай, але я захоўваю яго да гэтай пары, і гэты верш запісаны ад рукі у спецыяльным шытачку. Гэты шытачку ўжо пажаўцеў, мінуў час, але я ўсё адно яго захоўваю, бо ён першы. Якім вершам вы ганарыцеся больш за ўсё? Я думаю, на гэта пытанне павінен адказваць не аўтар, а яго чытачы. І я раскажу одну гісторыю. Калі рыхтаваўся да выхаду мой першы зборнік «Магдебургскае права маёй душы», вось так ён выглядае, я папрасіла Міколу Чарняўскага, беларускага паэта, які жыве зараз у Мінску, напісаць уступнае слова. Ён прывёў у гэтым уступе поўнасцю адзін з маіх вершаў. У ім я расказваю пра родны край прыметнікамі. Ты адзіны мой, Богам дадзены, ты радзінны мой, а не крадзены, ты спрадвечны мой, векапомны мой, ты адвечны мой і нязломны мой. І гэтак далей, і ў канцы ты мой родны край. Ну, я мяркую, што у вас таксама ёсць яшчэ нагода ганарыцца і творчасцю удзельнікаў вашага гуртка. Гэта сапраўды так. Калі расказваць пра нашу газету «Навіны Каменеччыны», вось так яна выглядае, то ў ёй друкаваліся ўсе 3 дзяўчынкі з майго гуртка. Напрыклад, Насця Назарук з'яўляецца пазаштатным карэспандэнтам нашай газеты, юным карэспандэнтам, і ў яе ёсць асабістая рубрыка ў нашай газеце, якая называецца «Наша чытальная зала». І ў гэтай рубрыцы яна расказвае пра прачытаныя кнігі і заклікае іншых чытачоў чытаць таксама. Калі ж гаварыць пра Віку, то у апошнім нумары мінулага года выйшла казка Вікі, якая называецца «Ужык і навагодняе чудо». І гэтая казка выклікала вялікую цікавасць у нашых чытачоў. Я магу пра гэта гаварыць, бо мне расказвалі. А калі ж гаварыць пра Насцю, то у першым нумары нашай газеты заўсёды традыцыйна выходзіць вялікі літаратурны разварот, прысвечаны паэзіі. І вось на развароце быў верш Насці пад рубрыкай «Проба пера». Але ў нас ёсць і больш значныя публікацыі ў дзіцячым часопісе «Бярозка». Вось, напрыклад, апавяданне Насці Назарук. Гэта казка, і да яе была намаляваныя вельмі прыгожыя ілюстрацыі. А яшчэ у нас сярод дзяўчынак ёсць і свой мастак. Гэта Віка Хартанюк, яна зараз не з намі, але ёй прапанавалі нядаўна намаляваць малюнкі для таксама часопіса «Бярозка». Але я думаю, што пра гэта Віка лепш раскажа сама. Я Хартанюк Вікторія, учениця середньої школи номер 2 города Кам'янця ім'я Олександра Івановича Самуліка. Аднойчы часопіс «Бярозка» прапанаваў мне зрабіць малюнкі галоўнага героя казак Алесі Карлюкевіча – Шубарчуна. Поглядзеўшы на малюнкі героя ад іншых мастакоў, я зразумела, што бачу яго зусім інакш і намалявала яго па-свойму. Для мяне гэта быў вельмі цікавы вопыт. І я спадзяюся, што моя гісторыя з Шыбуршуном яшчэ не скончылася.
Паглядзіце, калі ласка, як цудоўна атрымалася. Гэта першы выпуск на сценгазеты Міністэрства дзяцінства, але я спадзяюся, што гэта далёка не апошні такі выпуск. Тут ёсць і творчасць нашых сённяшніх міністраў, так, Настасія Мікалаевна? Менавіта так. Яны могуць агучыць свае творы зараз перад нашымі гледачамі. Я пачала заўважаць тое, што многія людзі перастаюць верыць у цуд, але вера ў цуд гэта не вера ў магію або ў лёс, а ў нешта светлае ў нашым жыцці. Таму мне вельмі захацелася дабавіць у наш свет трошкі фарбаў. І я напісала твор пра палёты на мятле, бо гэта вельмі весела. Давайте паслухаем аўтара, калі ласка, міністр Наста. Але не паспеў ён зноў адкрыць рот, каб паскардзіцца Гвен. Як адчуў, што нешта моцна стукнула яго ў спіну. І, страціўшы раўнавагу, Эліс рэзка падняўся ў паветра насустрач галінам соснаў. Хлопец ускрыкнуў, ледзь не падаючы, ухапіўся за жорсткую ручку мятлы. У апошні момант драўляны вораг з новай сілай узняўся ўгору, быццам рассякаючы сабой аблокі і актыўна страсаючы з сябе чарадзея. Як яшчэ выканала цудоўна. Дзяўчата, чым вы падзеліцеся? Мне хотелось бы зачитать урывок з моего твора «Шчасце робота». Як вы разумееце по назве, тут гаворка ідзе пра маленькага робота, якую завуць Біла. У гэты момант яе забіралі з так называемого рободома. Мы ехалі. Я глядзела ў акно, назіраючы за тым, як мільгаюць будынкі. Потым шматпавярховыя дамы змяніліся дрэвамі. І на тым моманце я зразумела, што мы ідзем у іншы горад. Але гэта было ўжо не так важна. Важна было тое, як уладальніца будзе да мяне ставіцца. Як кіраўнік могу сказаць, у кожнай з дзяўчынак сваё бачанне нашага свету, і кожная стварае свой вялікі сусвет асабісты. Даеце прастору для творчай фантазіі? Даю, мне здаецца, кожны павінен пісаць пра тое, пра што гаворыць яго душа. А кожная душа гаворыць пра сваё. І ў нас яшчэ міністр Наста ёсць. Чым падзеліцеся? Пісаць я пачала яшчэ ў маленстве. Спачатку гэта былі нататкі ў дзённіку, потым невялічкія вершы, а потым больш вялікія, цяжкія. Зараз я пішу апавяданне пра прыгоды Хайтама і яго сяброў. Хайтама – гэта хлопчык, які займаецца пошукам ісціны. Апавяданне можна будзе прачытаць у часопісе «Бярозка». Я хацела бы немного расказаць пра адзін з сваіх вершаў, пра жыць жыццё чалавекам. Я іх пісала пра любоў да бацькоў, да радзімы. Жыццё цябе дано адно, і яго ты павінен пражыць чалавекам. Вяртацца ў хату бацькоў, дадому прыходзіць пад вечар. Літаратурныя вячоркі такі ў нас з вамі сёння атрымаліся. Мне вельмі падабаецца тая атмасфера, якую сёння стварылі удзельніцы пасяджэння. Скажыце, вось калі нехта з нашых маленькіх тэлегледачоў, я ўпэўнена, што абавязкова такія ёсць, пачаў пісаць свае першыя вершы. Што рабіць далей? Куды ісці з гэтым творам? Я думаю, у першую чаргу трэба ісці да настаўніка школьнага. І потым, магчыма, у тым месцы, дзе жывуць маленькія нашы паэты, ёсць такія ж гурткі і аб'яднанні, як нашы. І там таксама могуць дапамагчы і падтрымаць новы талент. Дзякуй вялікі вам за такія добрыя словы. Ну а зараз, паважаныя міністры, нам неабходна падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Якія высновы зробім? Беларускае літаратурнае слова мае ганаровае месца ў сусветнай літаратуры, таму што яно мае вялікую гісторыю. Паэзія – гэта мелодыя душы, якую аўтар перадае сваім чытачам. Першым выданнем, дзе юны пісьменнік можа надрукаваць свой твор, можа быць школьная сценгазета. Настасія Мікалаевна, калі ласка, азнаёмцеся з высновамі нашых міністраў, з нашым рашэннем. Ну і калі вы згодны з такімі высновамі, калі ласка, ставьте вось сюды свой подпіс. А я хочу замацаваць, каб рашэнне набыло моц нашай міністэрскай пячаткай. І на гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння у чытанцы мы разам з вамі прачытаем верш, які напісала ганаровы госць нашай сённяшняй праграмы Настасія Нарэйка. Дарэчы, гэты верш неаднойчы можна было пачуць на абласным конкурсе юных чытальнікаў «Зорны спеў». І так, калыханка для матулі.
Зорачка, зорачка, світлий агенчик, кинь мне ў акенца прыгожы праменчык. Я заплету его у косы матулі. Спи, моя родная, спи, люли-люли. Ты нарабілася, ты натамілася. Ты за мяне, за дачушку малілася. Спі, моя милая, спі, не хвалюйся. Я за цябе ўначы памалюся. Спі, моя любая, спі, дарагая, хай цябе Бог уначы зберагае. Ветрык суцішыўся, птушкі паснулі. Спі, моя мамачка, спі, люлі-люлі. Якія пяшчотныя кранальныя словы. Тэкст гэтага верша мы абавязкова выкладзем у нашым тэлеграм-канале Міністэрства дзяцінства. А мы ж з вами сустрэнемся вельмі хутка, роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!